Добрый вечер, друзья. Это «Горячий комментарий». С вами я, Екатерина Иерусалимская. Прежде чем продолжить смотреть это видео, поддержите его лайком. Это помогает нам показываться большему числу зрителей. Поддержать нас можно также с помощью QR-кода, который вы видите сейчас на своих экранах. Напоминаю, что есть чат этого эфира, где можно задавать вопросы нашим гостям. И самое время перейти к обсуждению темы. Ликвидирован самый разыскиваемый наркобарон Мексики Немесио Сигера Сервантес, известный как Эль Менчо. Ночью мексиканские военные провели спецоперацию в штате Халиско. Целью было задержание, однако во время столкновения он получил тяжелые ранения и умер при эвакуации. Сигера считался основателем и бессменным лидером картеля «Новое поколение Халиско», одной из самых жестоких преступных группировок страны, которая поставляла синтетические вещества в США и контролировала целые регионы. После операции в разных штатах начались жесткие беспорядки. Члены картеля перекрывают дороги, поджигают автомобили, атакуют инфраструктуру, а в некоторых регионах нападают на тюрьмы и выпускают из них преступников. В ряде городов звучат выстрелы. Жители боятся выходить на улицу. Власти призывают оставаться дома и усиливают присутствие армии. Сообщается также о десятках туристов, которые не смогли вылететь из Гвадалахары, где бушуют беспорядки. Мексика, она такая. Мы должны были сегодня вылетать, но весь город перекрыт. Здесь спецоперация, ловят наркоса, все транслируют в прямом эфире. Нам сказали, не выходить из отеля, аэропорт, соответственно, закрыт. Номера мы не сдаем, но пока так. Мексиканские власти уже подтвердили, что операция проходила при участии США и с разведывательной поддержкой американской стороны. Это происходит на фоне последних событий в регионе, включая задержание Николаса Мадуро и заявление Дональда Трампа о жесткой борьбе с наркокартелями. Возникает вопрос, является ли ликвидация Эль Менчо продолжением этой политики давления, или Мексика действует самостоятельно, пытаясь вернуть контроль над ситуацией внутри страны. И не приведет ли это к новой волне насилия и борьбе за влияние между самими картелями? Обсудим это прямо сейчас. У нас на связи историк и эксперт по странам Латинской Америки Евгений Красулин. Евгений, здравствуйте. День добрый. Вот, пожалуй, самый известный для нашего региона наркобарон, наверняка благодаря даже Голливуду, это Пабло Эскобар. Но вот сейчас на арену вышел Эль Менчо, точнее, выходил ранее, теперь уже не выйдет. Можете нам рассказать, в чем феномен этой фигуры и почему столько лет этот человек считался неуловимым? Ну, у першую чаргу ягоная легендарнасць звязана, канешне, з тымі дзеяннямі, якое ажыццяўляў ягоны картэль. Вось гэта картэль новага пакалення Халіска. Гэта адзін з, ну скажем так, з такіх найноўшых, адно з найноўшых утварэнняў у сістэме наркабізнесу. Упершыню гэты картэль пра сабе заявіў у 2009 годзе, прычым гэта была заява такая гучная, далёкая ад той тэрыторыі, дзе ён, уласна кажучы, нарадзіўся і дзе ён у асноўным дзейнічаў, гэта штат Халіска. А вось гэтая рэпрэзентацыя была зроблена ў штаце Кінтана-Роо, гэта карыбскае ўзбярэжжа паўвыспы Юкатан. Дарэчы, вельмі спакойны рэгіён. Там звычайна вось Халіска, тое, што на поўнач ад Мехіка, паўночная Мексіка ўвогуле, гэта, канешне, вельмі неспакойны рэгіёнчык. Заўжды быў, а вось якраз Кінтана-Роо гэта лічылася вельмі спакойнай тэрыторыяй, як мне самі мексіканцы казалі, калі я туды ехаў, гадкоў 20 таму, Кінтана-Роо muy tranquilo, што значыць вельмі спакойна. Но вось з 9-го года гэта тэрыторыя таксама трапіла вось у гэтую сумную статыстыку. Тады у грузавіку было знойдзена 3 целы прадстаўнікоў іншага картэлю, картэля Зета.
І было зноўку было відэо знята з папярэднім допытам гэтых 3 чалавек. І новы вось гэты картэль Халіску, картэль новага пакалення, ён дэклараваў, што ён будзе змагацца са злачыннасцю і змагацца з карупцыяй. І вось тут, значыць, было прадэманстравана, што ён гатовы ісці на розныя радыкальныя метады. І далей ён пацвярджаў вось усю гісторыю свайго існавання аж да нашага часу, што ён гатовы на самыя жорсткія меры, но не столькі ў справе выкаранення злачыннасці, колькі ў справе выйсця ў гэтай злачыннасці на першыя роля. Вось прадстаўнікі гэтага картэлю адрозніваюцца ад астатніх у першую чаргу сваім вельмі цудоўным, добрым сучасным узбраеннем. Там і дроны, і гранатамёты, і аўтаматычная зброя, штурмавыя вінтоўкі, ўсё. Яны нават даходзілі да того, што праводзілі парады свае, каб прадэманстраваць мясцовым жыхарам сваю моц. Ну і зноўку не ведаю, наколькі гэта праўда, но вось ходзіць такая інфармацыя, што калі яны вербуюць у свой картэль новых вось гэтых сілавікоў, скажем, тое, што завецца сікарыёс, Сікарыёс гэта якраз вось тыя баевікі, якія выконваюць самую брудную справу у падобных картэлях. Дык вось сярод выпрабаванняў у тым ліку прысутнічае і канібалізм. І за гады свайго існавання гэты картэль засвятліўся ў вялікай колькасці крывавых злачынстваў. Прычым літаральна вось кожны год і па некалькі разоў на год поступала інфармацыя, гэта 2011, 2012, 2017 і гэтак далей, калі гэты картэль здзяйсняў напады на, у першую чаргу, сваіх канкурэнтаў з вялікімі ахвярамі, потым ахвярамі ягоных нападаў рабіліся мірныя жыхары, былі напады на паліцыянтаў, вось, напрыклад, у 2015 годзе была зладжана засада на адной з дарогаў на паўночным захадзе Мексіцы, і там у выніку загінула 15 паліцыйскіх афіцэраў. А ў 17 годзе увогуле 2 гранаты кінулі у амерыканскі кансулят у Гвадалахары. Ніхто не загінуў, но будынку была нанесена страта. Гэты картэль не ўзяў на сабе адказнасць за гэтую атаку. Але мала хто сумняваецца, што менавіта баевікі гэтага картэлю стаялі за гэтым нападам. Так што у гэтага новага пакалення Халіска рэнамэ склалася за гады існавання як такой жорсткай сілы, абсалютна безлітаснай, вельмі добра забяспечанай, і пры гэтым якая ёсць багатай, якая кантралюе гіганцкія плыні наркотыкаў, якія ў асноўным зноўку ідуць праз мексіканскую паўночную мяжу на тэрыторыю Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось калі браць вось гэтыя аб'ёмы наркатрафіку і вытворчасці наркотыкаў у рамках гэтага картэлю, а ў яго ўжо гадкоў 10 як не меней за 100 лабараторыяў па ўсёй Мексіцы па выпрацоўцы метамфетамінаў. І вось на гэтых метамфетамінах, зусім апошняй статыстыкі ў мяне няма, но я магу казаць, што было некалькі год таму. Вось некалькі год таму метамфетаміны пастаўляліся на суму 4 мільярды 600 мільёнаў даляраў Злучаных Штатаў. Гэта толькі меты ў крышталях. А калі ўзяць какаін ішоў на суму больш, чым на 8 мільярдаў. Вось складзіце гэтыя сумы і ўявіце, якімі аб'ёмамі гэтых сродкаў валодаў гэты картэль. А што такое сродкі? Сродкі – гэта уплыў, гэта прэстыж, гэта зайздрасць іншых, гэта у тым ліку памкненне быць бліжэй, быць такімі. Такім чынам, гэта была вельмі небяспечная, я б казаў, з'ява для існавання ўвогуле дзяржаўнай сістэмы. Гэта не толькі парушэнне права дзяржавы на гвалт, гэта яшчэ і дэманстрацыя сваёй сілы і сваёй канкурэнцыі з дзяржавай
и причем конкуренции такой, ну, не беспоспяховой. Евгений, ну вот почему власти выглядят сейчас настолько слабыми и не в состоянии остановить беспорядки, которые происходят в разных регионах Мексики, начатые наркокартелями? И вот вы затронули тему оружия. Для меня тоже удивительно, я так понимаю, что там дроны, которые способны избивать и даже военные самолеты. Откуда берется это вооружение? Можно ли говорить о том, что в Мексике настолько высока коррупция, что вот даже сами люди при власти и мексиканские военные позволяют наркокартелям обогащаться вот этим военным оружием и впоследствии вот держать в страхе и контролировать весь регион? Ну, ось, ёсць такі фільм цудоўны з Нямом Глисоном у галоўнай ролі «Однажды в Ирландии», у расійскім перакладзе завецца. Там якраз гісторыя з пастаўкай партыі наркотыкаў у Ірландыю. І вось там у такім, ну скажем, мікраварыянце паказана ўся логіка існавання картэляў і наркатрафіку. Гэта ж гігантскія сумы. Вось тыя, колькі там, 12-13 ярдаў, якія картэль атрымлівае штогод, гэта тыя сродкі, якія могуць быць сур'ёзным аргументам для чыноўнікаў, для паліцыянтаў, для суддзяў. Дарэчы, у 23-м годзе Верховны суд Мексікі адхіліў ад пасады федэральнага суддзю Гвадалахары праз тое, што ён меў сувязі з гэтым картэлем. І гэта гіганцкая спакуса, дзе з аднаго боку пагроза смерці, а з іншага боку гэтае далучэнне да гэтай моцнай структуры, дзе ў цябе ёсць грошы, уплыў, улада, аўтарытэт, абароненасць. І таму, канечне, тут, ведаеце, ну, калі паглядзець на гэта, узнікае пытанне, чаму яшчэ дзяржава ўвогуле не здалася гэтай сістэме. Но трэба аддаць дадзенае дзяржаве, яна трымаецца. Трымаецца, хоць і, скажем, не заўжды паспяхова. Супраць гэтага картэлю першая вайсковая аперацыя была праведзенай, дай бог памяці, у 2011 годзе. 2011 год, лета, у Веракрусе. Гэта штат у цэнтральнай Мексіцы на ўзбярэжжы мексіканскай затокі, на ўсходзе краіны. І гэтая аперацыя, яна так там з вялікай помпай яе абвесцілі, а потым так сціпленька ўсё сышло на нішто, інфармацыя пра яе. Бо так, як паказвае не толькі Мексіка, як паказвае увогуле практыка вытворчасці і гандлю наркотыкамі, гэта з'ява, з якой, ну скажем, няма простых метадаў барацьбы. Вось калі зірнуць на гісторыю, з канца 80-х гадоў мінулага стагоддзя распачалася вось такая актыўная барацьба супраць наркотыкаў, калі у першую чаргу лацінаамерыканскі какаін выйшаў на такую на шырокі рынок, у першую чаргу у Злучаных Штатах Амерыкі. І тады кіраўніцтва ЗША пачало турбавацца гэтым. І вось там пачаліся праблемы, бо уласна ніхто не можа прапанаваць добрага метаду, эфектыўнага метаду, які б даў адразу вынікі барацьбы супраць наркотыкаў. Занадта высокі прыбытак, высокі і просты прыбытак дае гэты гандль. Таму вось была спрэчка у гэты час паміж лацінаамерыканскімі краінамі і Злучанымі Штатамі. А дзе трэба воеваць? Дзе той цэнтр барацьбы з наркотыкамі? Там, дзе жывуць спажыўцы, ці там, дзе жывуць вытворцы? Ну, паколькі Злучаныя Штаты таксама не маглі прапанаваць эфектыўнага метаду барацьбы супраць сваіх людзей, якія ўжываюць наркотыкі, таму ўсё ж такі было так з націскам прапанавана весці барацьбу на тэрыторыі вытворцаў, то бок у краінах Лацінскай Амерыкі, і прычым барацьбу ўзброеную. Калі мы прыгадаем тагачасны галівудскі кінематограф, мы, власна кажучы, прыгадаем
вось гэтыя формы барацьбы, якія прапаноўваліся, гэта фактычна вось як і ў цяперашнім выпадку, гэта фізычнае вынішчэнне, гэта вынішчэнне плантацыяў, вынішчэнне лабараторыяў, разбурэнне структуры, перапынанне каналаў трафіку. Но зноўку гэта можа на некаторы час замарудзіла, вось асабліва пасля забойства Пабло Эскабара. Но святое месца ж не бывае пустым. Адразу прыйшлі на ягонае месца іншае, і ўсё закруцілася зноў. Дарэчы, вось як альтэрнатыўны метад, асабліва гэта з боку інтэлектуалаў лацінаамерыканскіх, гучалі прапановы легалізацыі. Легалізацыя наркабізнесу, прычым, скажем, з пераносам з цяжкіх наркотыкаў кшталту какаіну на больш лёгкія наркотыкі, там марыхуана, напрыклад. Вось пры гэтым той жа Пабло Эскабар, калі яшчэ быў жывы, ён звяртаўся з гэтай прапановай да ўраду Калумбія у тым варыянце, што вы дазваляеце мой бізнес, а я выплачваю ўсю знешнюю пазыку краіны. Вось у той час для Лацінскай Амерыкі ўвогуле гэта была вялікая праблема, знешняя пазыка, некаторыя нават прапаноўвалі зачыніць сам праект Лацінская Амерыка праз гэтую пазыкавую яму, куды ўсе ўваліліся. А Пабло Эскабар вось літаральна прыходзіў і казаў: вось у мяне з кішэняў грошы, наце вам, толькі легалізуйце. Но гэта не было прынята, і цяпер вось зноўку на жорсткія пазіцыі, жорсткія метады пераходзяць, асабліва з прыходам адміністрацыі Трампа, бо ёсць падазрэнне, што гэты чалавек таксама не прыхільнік, далёка не прыхільнік складаных рашэнняў, ён схіляецца да больш простых схемаў. І зноўку вось там прагучала спачатку нашага сюжэту думка, дакладней пытанне, што з'явілася падставай для аперацыі, якая адбылася ўчора. Гэта палітыка нацыянальнага ўраду Мексікі, ці гэта ціск з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Я б хутчэй акцэнт перанёс на другое, бо калі быў захоплены Нікалас Мадура 3 студзеня гэтага году, Трамп жа адразу казаў нарыхтавацца іншым кіраўнікам лацінаамерыканскіх краін, якія не сочаць за сітуацыяй з наркатрафікам на сваіх тэрыторыях. І, уласна кажучы, Кляуды Шейнбаум прагучала, власна кажучы, першым і з такім адмысловым выдзяленнем. Так што, я думаю, Злучаныя Штаты тут здорава, ну, так матывавалі мексіканскі федэральны ўрад на гэтае дзеянне, а з іншага боку, ну, ўсё ж такі гэта трэба было рабіць. І трэба было рабіць даўно, і, уласна кажучы, тут для мексиканского ўраду таксама інтарэс вялікі. Ну, сообщалось же, что Трамп создал специальную военную бригаду, которая будет бороться с наркокартелями, но участвовали ли эти военные, это подразделения как раз-таки в Мексике, пока информации никакой нет подтвержденной. У нас здесь, кстати, вопрос интересный в продолжение нашего диалога в чате от зрителя. Наколькі гэтыя картэлі ўбудаваныя ў дзяржсістэму, ці не можа цяперашняя аперацыя быць простым пераделам? Ну, па-першае, калі казаць пра аперацыю дзелую амерыканцаў, яна і падаецца як сумесная мексікана-амерыканская аперацыя. Іншая справа, што амерыканцы тут хутчэй за ўсё удзельнічалі ў першую чаргу выведкавай інфармацыі. Яны перадалі інфармацыю пра whereabouts, значыць, Эль Менчо, і далей ужо дзейнічалі сілавікі мексіканскія. Хоць зноўку на пачатку гэтага году, вось калі Трамп звярнуў увагу на Мексіку, ён казаў: калі вы не можаце даць рады гэтай праблеме, дадуць рады нашыя войскі. Даўняя практыка Злучаных Штатаў, якая выкарыстоўвалася 100 год таму падчас палітыкі вялікай дубінкі, калі Злучаныя Штаты вось так заваліваліся да лацінаамерыканцаў і наводзілі там парадак. Што тычыцца вось зрошчвання картэляў з дзяржавай, тут, безумоўна, вялікая ступень гэтага зрошчвання. Ну, вось, калі я быў у Мексіцы, даводзілася сутыкацца з прыкладамі, ну, скажем так,
з інфармацыяй, якая далетала да мяне, у тым ліку і яна тычылася знаёмых людзей, якія займалі даволі высокія пасады на ўзроўні штата ў Мексіцы, што яны маюць тое ці іншае дачыненне. Ну тут я магу толькі паўтарыцца, што занадта вялікая спакуса. Занадта вялікая спакуса ў гэтым усім крыецца, і яшчэ і ўзмацняецца гэтая спакуса небяспекай уласнага жыцця. Дарэчы, войскі мексіканскія, вось я быў у экспедыцыі якраз на тэрыторыі Кентана-Ро, мы шмат ездзілі па сельве, шукалі помнікі археалагічныя майя, і нам даводзілася сутыкацца ў глыбіні сельвы з вайсковымі патрулямі. Яны так былі даволі далікатнымі, мілымі, казалі, што мы працуем у вашых інтарэсах, з чым можна было пагадзіцца. Но гэтага, скажам, судзячы па цяперашнім развіцці падзеяў, магчыма, было не надта дастаткова. Вось цяпер зноўку вось гэтая аперацыя, яна так разварушыла гэты вулей, і хоць Шэйнбаум абяцае, вось яна ўжо паабяцала, што сёння ўсе дарогі будуць даблікаванымі, сёння ўсе гэтыя беспарадкі спыняцца, но тут вось трэба будзе глядзець, наколькі ва ўлады хопіць рэсурсаў на гэта. Бо ўсё ж такі картэлі разрасліся даволі моцна, вось асабліва гэта поўнач краіны, і там трэба будзе вельмі сур'ёзныя высілкі прымяняць, каб гэта зламаць. Но, кстати, да, Евгений, мы видим, что военные Мексики пока не справляются, и здесь интересно, ждать ли со стороны Соединенных Штатов Америки вмешательства, ведут ли они свои войска для того, чтобы как-то помочь противостоять этим беспорядкам. Ведаеце, тут войскі Злучаных Штатаў наўрад ці моцна дапамогуць. Наадварот, яны могуць толькі пагоршыць сітуацыю, бо ўсё ж такі рэнамэ ў амерыканцаў грынгос не надта добра. У Мексіцы, у Лацінскай Амерыцы ў цэлым. Мексіканцы цудоўна памятаюць, хто адцяпаў іх палову больш за палову тэрыторыі у сярэдзіне 19 стагоддзя. Мексіканцы цудоўна памятаюць, як амерыканцы ўрываліся ў Мексіку падчас мексіканскай рэвалюцыі. У тым жа 1914 годзе высадка дэсанту амерыканскага у Веракрусе, потым гэта атака Першынгу, войскаў Першынга на Мексіку падчас пераследу банды Панча Вілья. І таму прыход амерыканскіх вайскоўцаў тут можа выклікаць пытанне. Вось калі б загадзя правялі буйную такую маштабную піар-кампанію, дарэчы, піар-кампаніі у гэтага новага картэля новага пакалення Халіска былі цудоўныя. Дык вось тады б можа быць. А так лепш усё ж такі і паліцыі мексіканскай і мексіканскай арміі, мексіканскаму ўраду узяць у свае саюзнікі грамадства. Як бы не выглядалі ў вачах простых жыхароў прывабна вось гэтыя картэлі, усё ж такі застаецца разуменне, што гэта небяспека, што гэта неправільна, што гэта нясе страту для саміх жыхароў. І вось калі самі грамадзяне пажадаюць разбурыць вось гэты арэал, вось такі арэол, не ведаю, святасці, як вакол вобраза загінулага Пабло Эскабара. Не ведаю, што будзе з вобразам Эльменшу, вельмі спадзяюся, што з яго не зробіць святога. Вось тады метады супраць наркатрафікантаў будуць больш эфектыўнымі. Но зноўку вялікія грошы, і ў гэтую сістэму уцягнута шмат людзей укосна, і гэтым людзям давядзецца прапаноўваць нейкія іншыя крыніцы ўзбагачэння, што зноўку папярэдняй гісторыі барацьбы супраць наркатрафіку паказвае непоўную эфектыўнасць.
Неполную эффективность, потому что мы видим, что другой альтернативы заработать у жителей Мексики нету. Я вот перед тем, как выйти в эфир, изучала различные паблики, социальные сети, переводила то, что пишут мексиканцы, и там вот бытует мнение, что как раз-таки наркобизнес – это единственный способ дохода, такой более-менее адекватный, пусть и рискованный для жителей Мексики, и альтернативы нету. Поэтому То наркобизнес додає великую держится устойчивость ему. Наркобизнес держится на бедности мексиканцев. Мексиканцы будут дальше это выбирать. Поэтому насколько эффективна вообще эта борьба сейчас с этими нарколидерами? Вот убирают нарколидера, появляется новый, и сами мексиканцы это поддерживают, несмотря на такие опасные условия жизни. Можно ли назвать эффективной эту борьбу? Ну, наконт лідера, до речі, тут проблеми існують. Бо пасля смерці Эльменчо, ягоны сын Эльменчито зараз знаходзіцца ў турме ў Злучаных Штатах, без вялікага спадзявання выйсці на свабоду ў бліжэйшы час. Таму ўзнікае пытанне спадкаемнасці. А калі ўзнікае пытанне спадкаемнасці, гэта заўжды фактар аслаблення. А калі гэта фактар аслаблення, гэта можа прывесці да таго, што іншыя картэлі могуць, скажем так, папрэтэндаваць на спадчыну вось гэта картэля з Халіска. Гэта, скажем так, можа нават аслабіць сістэму наркагандлю на некаторы час. Ну, зноўку, вось мы з вами ўжо амаль прыйшлі да гэтага адказу, што галоўны метад і эфектыўны метад, хутчэй за ўсё, барацьбы супраць наркатрафіку – гэта выпраўленне эканамічнага стану, гэта паляпшэнне дабрабыту людзей, павелічэнне яго. Фактычна гэта вырошчванне сярэдняй клясы. І калі нацыянальныя ўрады здолеюць даць рады гэтай задачы, тады, канешне, даць рады самім картэлям будзе значна прасцей. Ну, пакуль тут зноўку праблемы, хоць у свой час, вось якраз эпоха барацьбы, папярэдняя эпоха барацьбы супраць наркатрафіку супала з хваляй неалібералізму ў краінах Лацінскай Амерыкі. І гэтая хваля неалібералізму, яна, па-першае, прыбрала дыктатарскія рэжымы, і заўважым, што Лацінская Амерыка ўжо даўно згубіла рэнамэ такога, ну, скажем, запаведніку дыктатараў. Там засталіся па пальцах пералічыць. Ну, мінус гэта самы Мадура. Засталіся Куба, Нікарагуа, ну і рэжым чавістаў, там ужо спрэчнае пытанне. І потым гэта узбагачэнне народу за кошт эканамічнага росту. Вось тут пакуль не так відавочны вынікі, хоць, безумоўна, узровень жыцця падвысіўся за апошнія 30 год, но гэтага відавочна недастаткова, і тут трэба працаваць у гэтым кірунку. Адзінае, што я магу казаць, вось калі я быў у Мексіцы сярод індейцаў майя, я бачыў, наколькі там розныя людзі зноўку ёсць, но я бачыў, як яны здольныя самаарганізоўвацца і спрабаваць даць рады вось гэтым эканамічным праблемам. Ну, вось вёскі, якія ў Сельве размешчаны, яны жывуць яшчэ пацешна-вагнявым земляробствам. Я не скажу, што гэта, скажем так, ілюстрацыя нейкай адсталасці гэтых людзей, наадварот. Яны даволі прасунутыя людзі, у іх ёсць і крыніцы інфармацыі, яны ўсе разумеюць. Вось, но магчымасцяў мала, і тады яны ўтвараюць самі гэтыя магчымасці. Мы былі ў адной цудоўнай індыйскай грамадзе, дзе жанчыны проста пінкамі сваіх мужикоў выгналі ў лес, а там практычна паўсюль парэшткі цывілізацыі майя. Вось гэтыя жанчыны прымусілі мужчынаў расчысціць некалькі пірамідаў навакольных, пабудаваць хаціну для турыстаў, і вось яны, ну не ведаю як цяпер, яны спрабавалі запусціць вось гэты свой турыстычны праект, запрашаць да сабе турыстаў, а для турыстаў вельмі прывабнае месца, увогуле Юкатан, это зона майя. Вось, і такім чынам вырашыць хаця б частку сваіх праблемаў. Вось зноўку, людзі не павінны чакаць, калі ім урад штосьці дасць, урад мусіць даць толькі магчымасці. Магчымасці працаваць і зарабляць. Вось калі ў людзей будуць гэтыя магчымасці, яны знойдуць чым заняцца, акрамя наркатрафіку.
Ну, туризм, понятно, это такая отличная перспектива для данного региона, чтобы заработать, но чтобы турист туда ехал массово, нужно как-то добиться некой безопасности, о чем сейчас говорить не приходится. Но, тым не менш, нават на поўнач краіны вельмі небяспечны рэгіён. Турысты едуць, там Акапулька, а вось Юкатан, ён куды больш бяспечны, нават цяпер, нават пасля 2009 году. Гэта вельмі бяспечны рэгіён, там вельмі мілыя людзі. Ну, для нас, напрыклад, адзіная праблема гэта ўжо нашыя фінансы і наш дабрабыт. Каб туды дабрацца, бо ўсё ж такі квіточкі яны такія не танныя. Затое, калі дабярэшся, там будзе ўсё напоўніцу. І вось калі я там быў, я на велікодных вакацыях сустракаў вельмі шмат студэнтаў з заходнееўрапейскіх краінаў, якія проста прыязджалі вось правесці там гэтыя 10 дзён, паглядзець на новыя мясціны, пазнаёміцца з цывілізацыйнай спадчынай, пазнаёміцца з майя. І, карацей кажучы, яны былі вельмі шчаслівы. І калі я задаваў такое здзеклівае пытанне ў нашых аўдыторыях у беларускім універсітэце, ну хто з вас хоча туды паехаць, хацелі ўсе, магчымасцяў не было. Что ж, Евгений, спасибо за ваш анализ данной темы, новая на нашем канале, надеюсь, еще не раз о ней поговорим. Евгений Красулин, эксперт по странам Латинской Америки, историк, был у нас на связи. Всего доброго, до свидания. До сустрэчы. Друзья, ну если вам понравился этот эфир, поддержите его, пожалуйста, лайком или комментарием. Напоминаю также, что мы есть на Патреоне, где можно поддержать нас уже просто отсканировав QR-код на экране. Это помогает существовать не только нашему каналу, но и другим независимым белорусским медиа и делать лучший контент для вас. В 9 вечера не пропустите новый выпуск новостей регионов. Ну и я напоминаю, что у нас появился новый канал для подростков «Малан Катин». Там вышла новая серия научно-популярного шоу «Янг-Янг». Если пропустили на выходных, обязательно приглашайте своих детей, подростков его увидеть. Я же с вами прощаюсь. До завтра. Хорошего всем вечера и живи Беларусь!